Матыльда. Пералётная гусі. Што восені, калі пачынае дзьмуць вецер з іржышчаў, я адчуваю дзіўны неспакой. А вох ты, Матыльда, зноў клічуць цябе да лячыні. Але не дурэй, ты ж прыстойная свойская качка. Якія ўжо там заморскія палёты і прыгоды. Гэй, гэй, агу! Як палёт, дамы? Зайздрошчу вам! Нас тут чакаюць замёрзлыя лужыны, а вы будзеце ў Афрыцы загараць. Кожнаму сваё. Падарожнічаць сваімі крыламі нялёгкая работа. Адсталі вы ад часу. Сёння ўжо ўсе самалётамі лётаюць. Трррр. Неблагая ідэя. Толькі хто будзе кіраваць? Даверцеся мне, я ў тэлевізіі бачыла, як кіруюць самалётам. Я пачала шукаць гузік, якім запускаюць самалёт. Музыка грае, але яшчэ не ляцім. Трэба крыламі махаць. Я добра ведаю, што самалёты крыламі не махаюць. Але як гэтую машыну падняць у паветра? Зашпіліце рамяні і не курыце пры старце. Браво, ляцім! У нас атрымалася, радаваліся гускі. Але мне гэта нешта не падабалася. Пальмаў не відаць, а снегу ўсё болей і болей. Тут я ўбачыла статак птушак. Усе ў фраках. Гэта, напэўна, філармонія. Прапаную зрабіць прыпынак. Нас урачыста сустрэнуць. Але гэта была зусім не філармонія. Спадарства? Дзе гэта мы? На паўночным полюсе. Лухта! На паўночным полюсе пінгвінаў няма. А мы не пінгвіны, мы гагары. Якая розніца? Скажыце лепш, кудой ляцець у Афрыку? Вам трэба зусім у адваротны бок. Ну, выбачайце, кажу. І тут жа хацела стартаваць. Але самы вялікі Гагарын, мабыць, іхны прэзідэнт, запрасіў нас у госці. Каб не пакрыўдзіць яго, мы пайшлі. Што гэта значыць? Выбачайце, але мы апошняя калонія гагараў. Наш від вымірае. Вам прыйдзецца тут застацца, каб пра нас ніхто не даведаўся. І паставілі вартаўніка. Гэта мяне вельмі раззлавала. Навошта мы вас паслухаліся? От калі б тут прынамсі было чым сагрэцца. Ты пра коўдру ці пра ром? Грэцца будзем аэробікай. Гэтак найлепш. Малады чалавек, сёння ў вязняў ёсць свае правы. Збегайце ў самалёт і прынясіце скрынку, што вісіць у кабіне. Але па дарозе назад вартавы натрапіў на прэзідэнта. Што ты ім нясеш? Што, калі гэта нейкая пякельная машына? Гагары ў жыцці не чулі музыкі. Калі б вы толькі бачылі, што з імі стала. Дзяўчаты, цяпер самы спрыяльны момант, каб уцячы. Ніхто нас не заўважыў, і мы хутка ўзялі кірунак на поўдзень. Гускі пачалі ўжо радавацца, што мы ляцім слушна,
Як тут мне почала подмигивать червоная лямпочка. Дамы, у нас проблема. Бензин скончился. Зерните под сиденье, может, там есть парашюты. Рыхтуйтесь до найгоршего. Катастрофа непозбежная. У вечера нас покажут по телевизии по всем свете. Шкода, что мы этого не побачим. Ты сдурела. Просто отчини дверь и выйдем. У полете? У нас же парашютов нема. Але у нас есть крылы. Мы полетим. Ну, вядома ж. А я про это и не подумала. И ведаете что? Мы пристали аккурат каля Нилы. У весну я вернулась с дикими гусками до дому. А кольки килограммов скинула на зворотной дорозе, каб вы только бачили. Переклад Макс Шчур. Текст читала Руся Шукюрова.